Такую рэакцыю на сумна вядомы ўказ Лукашэнкі можна было бачыць на нядзельнай акцыі беларусаў у Варшаве. Аўтарка плакату патлумачыла это так. Ідэя мне прыйшла за некалькі дзён да акцыі. Я хацела гэта данясці, куды я хачу этот паспарт яму засунуць. Але ж словы гэта словы. А малюнак гэта не надо нічога пісаць, нічога казаць, сразу было ўсё зразумела. Тут цяжка не пагадзіцца са спадарняй Ганнай. Сапраўды, замест тысячы словаў. Именно. Ему там самое место. На другой старонцы беларускага пашпарта змешчаны надпіс. Уладальнік гэтага пашпарта знаходзіцца пад абаронай Рэспублікі Беларусь. Хаця больш правільна было б напісаць так. Уладальнік гэтага пашпарта знаходзіцца пад абаронай ад Рэспублікі Беларусь. Але на думку спадарні Ганны, гэта не зусім дакладна. Не ад Беларусі, а ад улады Рэспублікі Беларусь. Мы знаходзімся пад абаронай тут ад улады Рэспублікі, ад фашысцкай улады Рэспублікі Беларусь. Лукашенко, як кароль Людовік XIV у 17 стагоддзі, лічыць, што дзяржава – гэта ён. Таму і надумаў пакараць усіх беларусаў, якія не падтрымліваюць ні яго, ні ягоннай палітыкі. У выніку тысячы нашых суграмадзянаў мусяць шукаць абарону ад рэжыму Лукашэнкі ў іншых краінах. Самое страшное, когда своя страна не может защитить своих жителей. Тут Уладзімір Андрэйчынка як у ваду глядзеў. І хоць сказаў он это 7 гадоў таму на адрас Украіны, цяпер тыя словы трапна адлюстроўваюць сітуацыю ў Беларусі. Але беларусаў не ўдасца зламаць. Хто абароніць вас? Наша пагоня! Што вам патрэбна? Жыць самастойна. Жыве Беларусь! Тым часам Ганну зноў спрабуе дастаць праз аднакласнікі яе знаёмая з Варапаева. Амаль год таму яна ўжо гэта рабіла. Ты дурочка, ты что творишь? На кого ты стала похожа? Тебе по-любому путь домой закрыт. И тебе не стыдно? Няўжо зноў асенняе абвастрэнне? Але за такую актыўнасць свае ж ебачкі могуць пакараць. Яны ж прызналі старонку Ганны экстрэмісткай, а гэта Іна па ёй поўзае. І што яна там забылася? Спадарня Ганна лічыць так. Мне здаецца, это обычно вот просто зайздрость. Зайздрость тому, что мы не рабы, что мы самостойные люди, что мы маем годность человечую, не то, что яны. Но мы не рабы. Мы маем человечую годность, а яны не. И это зайздрость к этому. Рано ці позна змрочны час для Беларусі закончыцца. Бо не можа это цемрашальства існаваць доўга. Мне могуць запярэчыць. Вунь кімы ў паўночнай Карэі амаль 80 гадоў народ у няволі трымаюць. Але там людзі той свабоды ніколі і не бачылі. У беларусаў жа яна была, толькі ў свой час яе не збераглі і аддалі ў рукі дыктатара. Але свабода абавязкова будзе. А за нашыя пашпарты хай розныя іны ды азаронкі не перажываюць. Мы іх маем. Жыве Беларусь! Зміцер Лупач, Белсад.